На телеканале МКТБ информаційний випуск «Новини час мясцову». У студії працює Олеся Ушакова і головне сьогодні. Своечасова выявить порушение здоровья. З мэтай папярэдзіць хваробы медицинские бригады Маладзешинского региона выезжают на прадпрыемствы. Незаконный бизнес падчас рэйдавых мерапрыемстваў мясцовы участковы сумесна з супрацоўнікамі Маладзешинскага отдела департамента аховы знайшоў самогонный аппарат с 240 литрами браги. Боксеры меншчыны лепшая сборная Беларуси с маладзешинцем Дмитрием Асановым выиграла матчевую сустрэчу со сборными Франции и Чехии. Своечасова выявить порушение здоровья. Такую задачу выконваюць беларускія медики. У краіне ўсё часцей рэгіструюцца хранічныя інфекцыйныя захворванні, маштабы якіх па ацэнках спецыялістаў роўныя эпідэміі. З мэтай папярэдзіць хваробу, заўважыць яе на пачатковай стадыі і мінімізаваць фактар рызыкі, медыцынскія бригады Маладзешинскага рэгіёна выязджаюць на прадпрыемствы. Наша здымачная група наведала адну з працоўных гарадскіх устаноў разам з медыкамі. Прычыны частых неінфекцыйных захворванняў усім вядомыя: курэнне, злоўжыванне алкаголем, нерацыянальнае харчаванне. Турбаваць чалавека могуць розныя сімптомы, на якія часам даводзіцца не звяртаць увагу. Прыём да ўрача часцяком адкладваецца на потым, а тым часам хвароба можа развівацца і становіцца ўсё больш небяспечнай. 3.03.2018 года организован выезд мобильных групп на предприятия и учреждения, расположенные на территории подведомственного лечебного учреждения. Выезд мобильных групп организован для своевременного выявления факторов риска, начальных проявлений артериальной гипертензии и других сердечно-сосудистых заболеваний. В состав мобильной группы входит врач-терапевт участковый или врач общей практики, медицинская сестра и помощник врача. Медицинские работники прымаюць пациентов прямо на працоўных месцах. Ва установе разворачивается сапраўдная мобильная поликлиника. Тут магчыма зрабіць агульны анализ крови и анализ крови на глюкозу, что будзе вядома адразу. Специалисты змеруць артерыяльны ціск, выслухаюць скаргі и дапамогуць даведацца пра сардэчныя захворванні. У суседнім кабинете разместилась электрокардиограмма. В 2018 году было осуществлено нашим учреждением 14 выездов мобильной бригады на 12 предприятий. Во время выездов было осмотрено 2385 человек. Из них 818 состояло уже на диспансерном учете при опросе. Мы выяснили 198 пациентов, у которых было зарегистрированы повышенные цифры давления. Значит, в этой группе были и состоящие, и не состоящие на диспансерном наблюдении, и 99 пациентов, которые даже не знали о существовании такого грозного заболевания, как артериальная гипертензия. Усе дадзеныя сабраныя спецыялістамі накіруюцца ў медустанову па месцы жыхарства. І далей пацыенты, якім патрабуецца лячэнне, будуць назірацца ў сваёй паліклініцы. Найбольшае распаўсюджанне сярод захворванняў, выяўленых падчас агляду на месцы, мае артерыяльная гипертензия. Спіс папаўняюць і іншыя недамаганні. При заборе крови были выявлены повышенные цифры глюкозы. Значит, повторно опять же приглашаем, делается более уже глубокое исследование, это гликированный сахар делается, и назначаем консультацию эндокринолога, чтобы выявить сахарный диабет. Простудное заболевание, часто когда пациент ходит, не обращается, смотришь, у него уже практически хронический бронхит. Также пациенты жаловались, которые приходили с жалобами на кашель, повышение температуры. При прослушивании пациента подозрение на пневмонию. Мы назначаем до обследования, назначаем рентген-снимок, анализы крови и также приглашаем на прием в поликлинику. Безумоўна, первичные огляды проводятся только по жаданню пациентов. Олег показывая, практика супрацоўнікі станоўча ставятся до такой уваги и подтверждают, не заўсёды атрымоўваецца звярнуцца до доктора. Любой наниматель, любой инженер по охране труда очень заботится о том, чтобы его коллектив был здоров. И вот такая акция, как выездное медицинское свидетельство на предмет физического здоровья, очень важна. И я считаю, что если так будет продолжаться каждый год, то это будет просто чудесная практика. У нас первый раз на предприятии организована такая акция, но я гляжу по отзывам наших сотрудников, что все в восторге, потому что на самом деле это дело нужное. На самом деле,
говорила Наталья Георгиевна, не каждый знает о своем скрытом каком-то заболевании. За час дзеяння мобільных груп дыягназы былі пастаўлены сотням чалавек, якія дагэтуль не ведалі аб існаванні хваробы ў сваім арганізме. Але, як сцвярджаюць спецыялісты-медыкі, веды не заўсёды прыводзяць да дзеянняў. Важна бачыць сэнс у захаванні здароўя і быць больш уважлівым да сябе і да іншых. Алеся Ушакова, Алексей Андраеўскі, МКТБ. Чырвоны крыж у бядзе не пакіне. Вынікі работы гэтай раённай арганізацыі за мінулы год абмеркаваны на пасяджэнні ідэалагічнага актыву. Летась больш за 1000 чалавек атрымалі матэрыяльную дапамогу. Пастаянна праводзяцца самыя розныя акцыі для ўсіх катэгорый насельніцтва. Валанцёры маладзечанскага чырвонага крыжа бываюць частымі гасцямі ў шматдзетных і апякунскіх сем'ях, у тых установах, якія наведваюць дзеці і дарослыя з асаблівасцямі развіцця. Не забылі спецыялісты і пра перасяленцаў з Донбасскай і Луганскай абласцей. Ім аказана дапамогу ў напісанні праектаў на атрыманні грашовай дапамогі для адкрыцця ўласных спраў. Дні здароўя, абслугоўванне інвалідаў першай групы, работа па міжнародных праектах. Усе мерапрыемствы пералічыць немагчыма. Сваю дзейнасць арганізацыя ажыццяўляе за кошт добраахвотных ахвяраванняў. Сярод найбольш актыўных яе членаў калектывы маладзечанскіх электрасетак, філіяла аграфірмы Лебедзева, Белхола, Вадаканала і іншых. А дапамагчы тым, хто сёння апынуўся ў няпростай жыццёвай сітуацыі, можа кожны жыхар района. Если у вас есть лишние вещи, которые вы в шкафы свои чистите просто-напросто, не выкидывайте их на свалку. Понимаете, а посмотрите, если они приличные, соберите в пакет и принесите туда. Поверьте мне, они найдут свое применение, они найдут того человека, который их оденет и пойдет. Незаконны бізнес пад адкрытым небам. У вёсцы Лазавец падчас рэйдавых мерапрыемстваў сумесна з супрацоўнікамі маладзечанскага аддзела дэпартамента аховы мясцовы участковы знайшоў самагонны апарат з 240 літрамі брагі. Міні-завод па вытворчасці алкагольнага сурагата размяшчаўся на прысядзібным участку мясцовага жыхара 1965 года нараджэння. Мужчына патлумачыў, што вырабам натурпрадукту займаўся выключна для асабістых патрэб, а адходы вытворчасці ішлі на корм жывёле. Самагонны апарат быў дэманціраваны і канфіскаваны. Між іншым, фігурант і раней прыцягваўся да адміністрацыйнай адказнасці за аналагічныя правапарушэнні. У адносінах нядбалага бізнесмена складзены пратакол. Супрацоўнікі маладзечанскага РАУС працягваюць рэйдавыя мерапрыемствы па выяўленню міні-заводаў па выпуску спіртнога і аматараў незаконнага промыслу. І пажары, і ахвяры. 17 студзеня падчас пажару загінула 74-гадовая жанчына ў аграгарадку Беразінская. У цэнтр аператыўнага ўпраўлення паступіла інфармацыя, што ў адной з кватэр адчуваецца пах дыму. Работнікі МНС у задымленым памяшканні знайшлі гаспадыню без прыкмет жыцця. Рэанімацыйныя мерапрыемствы станоўчага выніку не далі. У кватэры тлеў матрац. Загінуўшая жанчына пражывала адна. Разглядваемая версія здарэння – неасцярожнае абыходжанне з агнём пры курэнні. 20 студзеня выратавальнікі маладзечанскага ГРАНЦ выязджалі на тушэнне пажару ў вёску Беніца. Гарэў жылы дом, а гаспадар у гэты час знаходзіўся ў Дзяржынску. Будынак аднапавярховы, электрыфікаваны, драўляны. Аўтаномны пажарны апавяшчальнік устаноўлены не быў. У выніку пажару страха згарэла поўнасцю, сцены закопчаны. Прычына ўзгарання будзе ўстанаўлівацца. Разглядваемая версія парушэння правіл эксплуатацыі цеплагенерыруючых агрэгатаў, а менавіта перакал печы. Супрацоўнікі ГРАНЦ раяць усім жыхарам устанавіць у жылых памяшканнях аўтаномныя пажарныя апавяшчальнікі і выконваць шэраг правіл бяспекі пры печным ацяпленні. Ішла каляда калядуючы. Супрацоўнікі дзіцячага цэнтра культуры «Расток» разам з выхаванцамі фальклорных клубаў і аб'яднанняў на працягу студзеньскіх святаў завіталі ў розныя школы «Маладзечна», дзе павіншавалі ўсіх з нараджэннем Хрыстовым, праспявалі абрадавыя песні і пагулялі з казой у гульні. Нядаўна дзверы установы гасціны расчыніліся для ўсіх жадаючых даведацца пра традыцыі святкавання каляд. У зале, абсталявана як вясковая хата, адбылося фальклорнае свята, на якое завітала больш за 70 гледачоў. Дайте колбасу, а дайте мне красу, дайте скворачку, а дайте мне яночку. Не абышлося на свяце без цыган. Яны прапанавалі гледачам і гаспадарам павыражыць і даведацца пра свой лёс. Апошнім да сялян з добрай каляднай песняй завітаў гурт ражаных. Галоўнай у гурце была каза. Беларусы заўсёды лічылі яе сімвалам багацця і дабрабыту. Таму трэба было добра адарыць казу, каб наступны год быў шчаслівым і багатым. Напрыканцы свята ў госці зазірнула суседка, якая прапанавала ўсім гасцям патанцаваць беларускі народны танец на рэчанцы. Артысты спадзяюцца, што добры настрой і радасць застануцца ў гасцей надоўга.
Забавы ў Хрышчэні 19 студзеня фіналам зімовых святаў стала масавае гулянне ў аграгарадку Лебедзева. Жыхары вёскі актыўна з аптымізмам уключыліся ў падрыхтоўку мерапрыемства, а затым запалам удзельнічалі ў праграме выходнага дня. Гарачая гарбата за баранкамі, лыжныя гонкі, сямейныя танцы, гульні, кірмаш з продажам прысмакаў. Дзеці разам з бацькамі старанна рыхтаваліся да свята, выпякалі пернікі і печыва загадзя. Дадалі яркасці і настрою малюнкі фарбамі на снезе. У мерапрыемстве былі задзейнічаны ўсе сацыяльныя установы, школа, дзіцячы сад, клуб, школа мастацтваў. Перад Новым годам кіраўніцтва сельскага савета аб'явіла конкурс на лепшае навагодняе афармленне прыдамавой тэрыторыі, а на Хрышчэнні падвяло вынікі. Лепш за ўсіх падрыхтаваць свой двор да свята атрымалася у сем'і ў Шаўчэнкі і Кажура. Месцам для правядзення сямейнага выходнага стаў стадыён сярэдняй школы. Адпачынак, лічаць арганізатары, павінен быць не толькі цікавым і вясёлым, але і бяспечным. Развітанне Дзеда Мароза з жыхарамі Лебедзеўскага сельскага савета стала фіналам зімовых святаў. Казачны персанаж ліха прамчаўся па вёсцы на кані па прозвішчу Каштанка, радасна вітаючы ўсіх сабраных. Дарэчы, у хуткім часе аграгарадок Лебедзева будзе ператвораны ў вёску будучыні. Боксеры Міншчыны лепшыя. Зборная Беларусі па боксе з маладзечанцам Дмітрыем Асанавым і братамі-даўгалеўцамі з Салігорска выйграла ў Мінску матчавую сустрэчу са зборнымі Францыі і Чэхіі. Міжнародны турнір стаў адным з этапаў падрыхтоўкі каманды да другіх еўрапейскіх гульняў. Яны пройдуць у Мінску з 21 па 30 чэрвеня. Са слоў Сергея Асанова, бацькі і трэнера Дмітрыя, боксеры павінны былі правесці 14 баёў, але ў выніку адбылося толькі 11 паядынкаў. Беларусы 7 баёў выйгралі, 3 прайгралі, 1 скончыўся ў нічыю. Усе 3 прадстаўнікі Мінскай вобласці атрымалі перамогу. Дмітрый Асанов у вагавой катэгорыі 63 кілаграмы лідар зборнай каманды і на гэтым турніры быў наймацнейшым. У першым раўндзе адправіў свайго візаві Пятра Чэха-Новака ў нокдаун. Это все новины, что мы поспеваем рассказать. Вам новый огляд подей глядите уже завтра, 23 студзеня, о 19 гадзіне. Усього добрага и до сустрэчы в эфире.